Тринаццаць палітвязняў нібыта памілавалі. Частка з гэтых незаконна асуджаных людзей ужо могуць сустрэцца са сваімі роднымі і знаёмымі. Частку перанакіравалі з калоніяў на хімію альбо з хіміі на хатнюю хімію. Гэта тое, на што здабылася адміністрацыя Лукашэнкі, якая раней назвала замест гучна анансаванага спісу васкрасенскага ў 100 чалавек, памілаваннем назвалі вось такую меру да 13 асобаў, прытым не ўсіх іх нават і вызвалілі. Разам з тым, сёння праваабаронцы прызналі палітвязнямі яшчэ 7 чалавек. А кіберпартызаны апублікавалі праслухоўванне былога міністра ўнутраных справаў Юрыя Караева, які прапаноўваў пужаць вязняў з паленнем іх у бараках. Вітаю, шановное господарство. Это студия Белсат. С вами Витал Тивчик. Запрашаю. Зэка 13 рецидивистов могут иметь намерение, а может за понты, ну чем зэк может помочь Тихановскому в революции? А я подниму зоны на бунт, там мои друзья. Конечно, как говорил дядя Ешта из ликвидации, когда фашистам надо было надрать задницу, воры были заодно с советской властью. Ну а вдруг нет? Поэтому с начальниками УДИН повызывайте их и поспрашивайте, что у тебя за силы, как режим, как оперативники работают, что по этому поводу говорят. Ориентируйте их, я и Маткину скажу, чтобы, ну, понятно, я всех конвойников в Минск вызываю, там сводного-то отряда нет, в зону войти и палками их погладить. Пулеметы на вышках поставим, если на то пошло, ибо мы там внутренние войска-то изъяли, осталось 2 состава караулов. Входить в зону особо СОБР и ОМОН, как в хорошие времена, не пришлю, они тут заняты. Но слух пустить, может быть, придется. Ну, оперативники лучше меня знают. Это я Мыслицкому скажу, он разберется. Надо, не надо, что мы их в их бараках и сожгем, если на то пошло. Вот так вот. Тоже просто имейте в виду про такую опасность тоже. Панику не поднимать, раньше времени никому не говорить. Вот вы вдвоем знаете, начальник УВД и начмоп. Ходите, думайте, к утру у вас и по этому поводу мысли появятся. Вот так вот. Но нехте ее не рассказывайте, а то он с радостью ухватится и напишет паханы, поднимайте зоны на бунт. Вот так. Про списки мы вам все сказали, превентивно. Все, отбой. 22 гады таму зніклі палітык Віктор Ганчар і бізнесовец Анатоль Красоўскі. На імаверным месцы выкрадання былі знойдзеныя аскепкі шкла і кроў. Віктор Ганчар быў у камандзе Лукашэнкі на першых і адзіных сапраўдных прэзідэнцкіх выбарах у 1994 годзе, але ўжо неўзабаве перайшоў да яго ў моцную апазіцыю. У 1996 годзе, пасля ягонай заявы аб недапушчэнні фальсіфікацыяў на рэферэндуме, Віктора Ганчара незаконна пазбавілі пасады старшыні ЦВК і туды паставілі сумнавядомую Лізію Ярмошыну. Ужо зараз з намі на сувязі спадар Анатоль Лябецька, былы дэпутат Верховнага Савету. Спадар Анатоль, вітаю вас. Добрый вечер. Вось у гэтую трагічную гадавіну хацеў бы, каб вось некалькі словаў у памяць пра Віктора Ганчара і Анатоля Красоўскага. Што гэта былі за постаці? Ведаеце, это такі час і такая сітуацыя, калі нельга сказаць нешта новае, але маўчаць немагчыма. Хаця б для таго, каб сказаць, што мы памятаем. Ну, Віктор Ганчар это быў вельмі яркі палітык з вельмі добрай такой перспектывай. Я лічу яго адным з лепшых арганізатараў. Ён мог ствараць кампаніі усебеларускага маштабу. Это і выбарчая кампанія з удзелам Міхася Чыгіра і Зенона Пазняка. Гэта фактычна другі імпічмент, які ён падрыхтаваў з групай дэпутатаў Верховнага Савета ўжо пасля таго, як адбыўся антыконстытуцыйны пераварот. Так што маштаб Віктора Ганчара ён яшчэ недаацэнены. Я думаю, што гэта быў адзін з самых вядомых беларускіх палітыкаў. Можна
шмат што гаварыць пра Віктара. Адзінае, што на сённяшні дзень можна сказаць, што, канешне, ён быў пагрозай для Александра Лукашэнкі. І не выпадкова, што пасля скрадання і забойства Віктара Ганчара, вот мы это адчулі ў ўсім маштабе краіны, што мы згубілі рэальную такую альтэрнатыву. Найбольш моцную. Ён і Захаранка, Карпенка — гэта тыя, хто былі небяспекай для Александра Лукашэнкі. Ён гэта адчуваў. Таму, я думаю, што ёсць усе падставы гаварыць, што ніткі скрадання і забойства Віктара Ганчара і Анатолія Красоўскага вядуць на вяршыню палітычнага алімпа Беларусі. Мы памятаем. Летась было такое сенсацыйнае інтэрв'ю былога спецназаўца Юрыя Гараўскага, які цяпер у эміграцыі. Дакладней, выбачаецца, не летась, яшчэ 2 гады таму ён прызнаўся, што ён удзельнічаў у выкраданні Віктара Ганчара. І вось калі ў яго пыталіся, а чаму ўвогуле вось так чалавека забілі, ён казаў, што яму начальства патлумачыла, маўляў, Віктар Ганчар меў кампраматы наконт рэферэндуму 96-го года, усе доказы, што гэта ўсё было сфальсіфікавана, і менавіта таму ён не быў, менавіта таму яго вырашылі тых, хто ўтрымоўваў уладу, забіць. Сапраўды вось так Віктар Ганчар крытычна замінаў рэжыму, што вось на такі моцны крок пайшлі. Ну, ведаеце, гісторыя сучаснай Беларусі ўжо налічвае некалькі дзесяцігоддзяў. Віктар Ганчар быў першы, хто сышоў у адстаўку. Гэтым ён прадэманстраваў, што матэрыяльныя састаўляючыя для яго не галоўныя. Што ўсё ж такі ён быў і заставаўся палітыкам прынцыпаў. Так, у яго былі амбіцыі, але разам з тым, у адрозненні ад падаўляючай большасці чыноўнікаў, палітыкаў, ён не трымаўся за ўладу, ён мог сысці ў адстаўку. Гэта моцная яго якасць. Што датычна матываў скрадання і забойства Ганчара, я думаю, што ўсё ж такі галоўнае гэта было тое, што 19 верасня 1999 года мусіла адбыцца сесія Верховнага Савета дэпутатаў, якія засталіся адданыя Канстытуцыі і выбаршчыкам. І на гэтай сесіі адмысловая камісія, якую адчаліў Віктар Ганчар, падрыхтавала фактычна тое, што я называю народным імпічментам. Так, там былі сабраныя доказы, юрыдычныя, прававыя, парушэнняў і Канстытуцыі, і закону, якія здзейсніў на той час яшчэ прэзідэнт Александр Лукашенко. І, канешне, гэта была такі моцны раздражняльнік для Лукашэнкі, і я думаю, што адтуль і пайшла каманда, каб нешта рабіць і вырашаць праблему Ганчара. І вырашылі так, як і з Юрасем Захаранкам. Падаецца, што менавіта вось тады у далёкім 1999 годзе была такая апошняя магчымасць цалкам неяк юрыдычна, паколькі першы тэрмін, а адзіны законны Лукашэнкі канчаткова скончыўся. Вось юрыдычна ўзяць уладу, каб дэпутаты Верховнага Савету ўзялі на сябе тады гэтую адказнасць. Вы згадалі таксама выкраданне і забойства Юрыя Захаранкі. 99 год, пасля вось гэтых 3 гучных выкраданняў, знікненняў, забойстваў. Пасля гэтага Лукашенко вырашыў, што засядзе на троне назаўсёды да смерці. Гэта вось быў той пункт незвароту забойства палітычных апанентаў. Ну, у гэтай праблемы як бы ёсць два бакі. З аднаго, так, можна сказаць, што ўжо тады ў той час Лукашенко паказаў, што ён найбольш матываваны палітык, які гатовы ісці на ўсё, толькі б утрымаць уладу ў сваіх руках. І эскадрон смерці, канешне, гэта вельмі страшная гісторыя, але разам з тым вось улада паказвала, што яна гатова на ўсё, нават на тое, каб забіраць чалавечыя жыцці і распараджацца імі. І гэта быў, канешне, моцны пасыл грамадству, і на пэўны час мы акунуліся ў цемры страху, гэта было відавочна. Пасля гэта на доўгі нейкі прамежак часу не было вось такіх спробаў адхіліць Лукашенка ад уладу, як гэта было падчас 96-го года, калі была рэальная двухуладдзе, з аднаго боку Лукашенко, а з другого боку парламент і Конституцыйны суд. І вось у 99-м годзе гэта была такая другая спроба адхілення Лукашенкі ад улады, так як вы правільна азначылі, праз нейкія прававыя інструменты і механізмы. Ну і разам з тым трэба азначыць другі бок у гэтай праблемы, тое, што калі
знік, быў скрадзены Віктор Ганчар і Анатоль Красоўскі, то на вуліцу выйшлі тысячы людзей па ўсёй Беларусі. Пасля гэтага з кожным годам станавілася іх менш, тых, хто выходзіў на вуліцы, каб сказаць, мы памятаем. Спачатку сотні, потым дзесяткі. Грамадства як бы адхілілася ад гэтай праблемы, не заўважала гэтае пытанне. Але ж эскадрон смерці, які быў створаны ў 99 годзе, ён выйшаў на вуліцы ў жніўні 2021 году. Толькі это быў эскадрон смерці, які налічыў там не дзесяткі сілавікоў, а сотні і нават тысячы. І гэта сімвалічна, што калі мы ў свой час не змаглі вырашыць вот эту праблему адхілення ад улады людзей хворых на яе, то з цягам часу вырашыць гэтыя праблемы становіцца ўсё больш складана і цяжка. Кошт ужо зусім іншы. Я думаю, што гэта такая адказнасць усіх нас, і палітыкаў, і грамадства, і тых, хто думаў, што можна вот так перасядзець гэты час, дзейнічаючы па прынцыпу «мая хата з краю». Як паказалі падзеі мінулага года і сённяшняга дня, перасядзець не ўдасца, і вельмі важна, што і вот вы, і мы гаворым пра тое, хто такі Ганчар, што з ім адбылося, што такое эскадрон смерці, якія гэта можа мець наступствы. Таму што вырасла новае пакаленне, якое адкрыла для сябе тое, што улада, якая здольна на брутальныя нейкія дзеянні, на забойствы, гэта не тое, што мы бачылі толькі зараз. У гэтага ўжо ёсць свая доўгая, крэдытная, на вялікі жаль, такая крывавая гісторыя. Спадар Анатоль, дзякую вам вялікі за гэтую размову, за гэты такі ўспамін пра Віктара Ганчара, пра Анатоля Красоўскага. Дзякую вам таксама за гэтую ўсю памяць, за шматлікія акцыі, якія вы праводзілі ў памяць па забітых палітыках. Спадар Анатоль Лебедзька, былы дэпутат Верховнага Савета, быў маім гаспадарства госцем у гэты вечар, і ўзгадвалі у 22-ю гадавіну выкрадання Віктара Ганчара і Анатоля Красоўскага, ўзгадвалі тыя падзеі. Нагадаю, што пазалетась было вельмі рэзананснае інтэрв'ю былога спецназаўца Юрыя Гараўскага, які назваў сябе удзельнікам менавіта гэтага эскадрону смерці, які выкрадаў апанентаў Лукашэнкі. І тады Юрый Гараўскі нават дастаў мапы, паказаў нават месцы пахавання Віктара Ганчара і Анатоля Красоўскага. Гэта на базе пад Бягомлем. 22 гады мінула, вінаватых няма, вінаватых да адказнасці не прывялі, а тады той непакараны тэрарызм палітычны дзяржаўны прывёў да новага тэрарызму, і ўжо ў 2020 годзе мы мелі новыя смерці з палітычных прычынаў. Спадарства, між тым, вось гэтая тэма пра памілаванне 13 палітвязняў. На гэты момант вядомыя прозвішчы ўсіх памілаваных людзей. Адзін з іх – гэта спадар Максім Шаўлінскі. Жыхара Воршы асудзілі на 2 гады абмежавання волі з накіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу за каментар у закрытым тэлеграм-чаце. Волі пазбавілі проста за каментар у тэлеграме, у чаце. Яму заставалася большая частка тэрміну – год і 10 месяцаў. Спадара Максіма мы засталі ў шокавым стане. Это нечеканно было абсолютно. Я встал, как обычно, утром пошел на работу, а в 10 мне набрали из спецотдела и сказали, что вот, все, собирайте вещи на выход. Шок, ну как, я не понял сначала, что и куда, а потом мне когда уже стали объяснять потихоньку, радость была. Честно, не ожидал, это как лотерея была. Попробовал написать, вот и все. Да, нет, я не ждал, что это все получится, что джекпот у меня будет такой. До последнего не верил. Надежда какая-то такая легкая была, но не сказать, что я там рассчитывал на все, что вот 100% это будет. Случилось это все, потому что я писал письмо в КСДС с просьбой одного помилования. Они дали ответ, что внесли меня в списки. Видимо, это вот сыграло все. В шоке нахожусь. Пока не приеду домой и жену не обниму, еще не пойму, наверное, что уже все. Чарговае затрыманне альбо чарговы такі кантакт беларусаў затрымання спецслужбамі іншай краіны. Раніцай у Кіеве супрацоўнікі СБУ прыйшлі да актывісткі Аліны Жаркевіч і былога беларускага міліцыянта Ягора Емельянова.
Між тым, супрацоўнікі СБУ выклікалі іх для прафілактычнай гутаркі, ніякіх артыкулаў ім не інкрымінуюць, расказаў нам спікер Службы бяспекі Украіны Артём Дегтяренко. Пасля пераследу на радзіме Алена Жаркевіч пераехала ва Ўкраіну, дзе стала цяпер дапамагае іншым, хто вымушаны ўцякаць з Беларусі. Знаёмім вас з гісторыяй спадарні Алены. Ноябрь, февраль, липовые статьи. После работы меня они задержали. Сказали, что я пикетировала, что я перекрывала дороги, что я прям самый мега злостный нарушитель. 3 дня крестина, а потом 3 минуты суда. 3 минуты, на котором мне рассказали, что я стояла в пикете, кричала «Живи Беларусь! Уходи!», высказывала недовольство нынешней власти действующей. И все, мне дали 30 базовых штрафов, отпустили домой. А потом в апреле меня забрали за то, что я гуляла в черной одежде по шабанам, по мемориалу Тростенецкому. И, собственно, да, мы пошли в церковь. Это было 26 число. Чернобыльский шлях, которого в Беларуси не было. Черная одежда, 100 базовых штраф, 2900, ну и все. 10 человек нас было, рядом просто было. И все получили штрафы, все получили сутки. Ну, кто-то сутки, кто-то штрафы. И все. А потом на следующий день меня просто не пустили домой. Я ехала с работы. Мою машину перекрыло 2 дяденьки, которые мне не представились. И рассказали мне, что будет дальше со мной, с моим сыном, если я останусь дома, жить у себя дома. Мне сказали, уезжай куда угодно, только не тут. Мы ненужные люди в нашей стране, потому что те, кого я знаю, кто сюда приехал, те, с кем я сидела в камере, это не какие-то уголовники, это не люди, которые, не знаю, там, кого-то убили, побили. Это абсолютно нормальные, образованные люди, художники, там, актеры. То есть все нормальные. Я, собственно, тоже нормальная, я экономист. Я никогда не выходила на площадь, вообще никогда. 9 числа я тоже не собиралась туда идти. И 10 числа я еще все-таки ждала, что кто-то же должен там включить мозг и остановить вот все, что происходит. Потом, конечно, мы пошли на площадь. И ходили бы долго-долго, потому что нас должны слышать. Каждого белоруса должны обязательно слышать. С февраля месяца нас потихонечку лишали работы, потом нас лишили возможности спокойно ходить на улицу, нас лишили возможности спокойно спать, спокойно, я не знаю, мы вообще ничего спокойно, собственно, не могли делать. Мой 13-летний ребенок дома прячет мишку белого с красным тюльпаном, по-моему, это жесть. Родина, которой ты не нужен, она не очень-то, как можно там жить. Если мы выживали там и жили, то здесь еще проще, здесь свободней. Здесь нас никто не трогает. Здесь нашим детям не очень комфортно, потому что их мало, и потому что они друг друга не знают. Но, собственно, здесь они спокойны за нас. У меня ребенок знает, что я ушла в магазин, и я с него приду домой. У меня ребенок знает, что я пошла на работу, и с работы я тоже приду домой. И прям у него мысли... Нет, у него периодически бывает: мам, а тебя не приедут сюда забрать милиция Беларуси? Он иногда бывает, там мы идем, проезжает мимо полиция, и он такой, я вижу, что прям прячется за меня такой и держит меня за руку, и мам, я тебя никому не отдам. Такое есть еще там, когда бусы проезжают мимо нас, там, да, он такой, вижу, там шугается, но
оно все проходит, что ж мы друг другу помогаем. Как только ты решил, что в этой стране вот тут тебе некомфортно у себя дома, то нужно искать вариант, куда уехать, и вариант того, понимания, что ты можешь сделать там. Можно, конечно, понадеяться на фонды, на все, но у нас очень много, поэтому каждый должен спасать себя на самом деле сам. Продумать свою работу, поискать тут в Украине людей, которые смогут помочь, возможно, пообщаться с кем-то дома, с друзьями, знакомыми, у кого обязательно так бывает, что как с нами было, я такая поехала в никуда, а потом хоп, нашла тут знакомых, да, вот нашла Насту. А потом я нашла еще ребят, которые помогли нам в Харькове, там нас приютили, мы пожили там, нас приютили в России тоже, да, как бы абсолютно чужие люди, которые просто узнали, что мы вот такие есть. Хочу домой, но иногда себя спрашивают, где мой дом. Я четко знаю, что мой дом там, где мой сын и я. Поэтому, наверное, я так думаю, если все это не закончится, то не закончится. Значит, люди, которым комфортно жить так, как они живут, они будут жить там, а у нас будет тут дом. Працягваецца візіт Святланы Ціханаўскай у Францыю. Напярэдадні сустрэча з прадстаўнікамі Нацыянальнай асамблеі. Сёння дэмакратычную лідарку Беларусі прымаў міністр замежных справаў Францыі Жан-Іў Ле Дрыян і старшыня Канстытуцыйнага савета Ларан Фабіус. Падрабязнасці сустрэчаў нам распавёў кіраўнік офісу Святланы Ціханаўскай Валерый Кавалеўскі. Самае галоўнае, што мы працягваем будаваць адносіны з адной з найважнейшых краін еўрапейскага звязу і міжнароднай палітыкі ўвогуле. Францыя з'яўляецца пастаянным членам Рады бяспекі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый і мае асаблівы ўплыў на тое, якія рашэнні прымаюцца у міжнароднай палітыцы. Акрамя таго, Францыя з'яўляецца адным з вядучых краін у еўрапейскім звязе, і з 1 студзеня 2022 года яна стане прэзідэнтам еўрапейскага звязу. І ў яе, канешне, вельмі амбітны парадак дня да таго, што можна будзе рабіць у Европе, і, безумоўна, што Беларусь з нашага пункту гледжання павінна стаць прыярытэтам французскай знешняй палітыкі з 1 студзеня. Ну і, канешне, мы хацелі б такую падтрымку бачыць і сёння. Тое, што мы пачулі на сустрэчах, тое, што Святлана Ціханаўская, дачка, яна заклікала, і тое, што мы пачулі ў адказ, это тое, што Францыя, безумоўна, падзяляе всю тую занепакоенасць падзеямі ў Беларусі, што Францыя гатова заставацца ў практычным полі, што яна гатова рабіць дадатковыя крокі для того, каб паўплываць на сітуацыю. Перш за ўсё мы гаворым пра санкцыі, мы гаворым пра існуючыя санкцыі, мы гаворым пра новыя санкцыі. Адна з ідэй, якая ўжо некаторы час знаходзіцца ў публічным полі і ў Злучаных Штатах, і ў краінах еўрапейскага звязу, гэта санкцыі супраць 5 дзяржаўных банкаў у Беларусі, якія пакрываюць амаль 70% фінансавага поля ў Беларусі, і гэта таксама магло б мець свой эфект. Пакуль што гэта ідэя, якая прамаўляецца, якая абмяркоўваецца самымі галоўнымі ўдзельнікамі міжнароднай палітыкі. Вельмі важна таксама, што мы адзначаем неабходнасць у працягу палітычнай ізаляцыі Лукашенка, недапушчэння нейкіх спробаў гандлю палітычнымі зняволенымі, не дапускаць маніпуляцый з боку рэжыма, таму што проста выпусціць палітзняволеных і пакінуць усё як ёсць, гэта не будзе адказам на пытанне. Прэм'ера ў новым тэлесезоне. Пакуль карнікі лютуюць, добрыя людзі дапамагаюць. Беларус беларусу. Унікальная праграма Белсату пра народную ўзаемапомач. Глядзіце ўжо заўтра на Белсаце. З вами праект «Беларус беларусу». Ён для тых, хто мае патрэбу ў падтрымцы, і для тых, хто хоча і можа падтрымаць. Нашы героі – гэта вы. Гэта беларусы. З Беларусі і з усяго свету. З Польшчы, Літвы, Украіны. Да нас можа звярнуцца кожны.
Сённяшняя гісторыя яшчэ адно пацверджанне таму, што бясчынства беларускай улады не спынілася. Яна знішчае, яна катуе, яна забівае. Самыя цяжкія ў Беларусі моманты былі, пачынаючы з 20-го года. Гэта моманты, калі невядома, што будзе далей. Невядома, хто можа з-за цябе пастрадаць. Марыя, лекарка, верніца, жанчына з вялікім сэрцам, знаходзіцца ў сваім доме пад Менскам маленькімі непаўнагадовымі прыёмнымі дзеткамі. І тут ужо нам ламаюць дзверы, і тут уже Ваня ляжыць на падлозе, і тут залятае гэты у аліўкі і з камерай на пол. Марыя і яе муж, узяўшы сваіх родных прыёмных дзяцей, пакінуўшы ўсё, дом, які яны збудавалі сваімі рукамі, любімую працу і стабільнае жыццё у Беларусі. Поўная невядомасць, што будзе далей. Цяжка даецца разуменне, наколькі часу ты пакінуў, ці пакінуў наогул. І я веру, што Марыя і Іван не застануцца сам-насам са сваёй бядою. Як не застаўся і наш другі герой, Алексей. Ён у турме. Лучше этого не испытывать. Никому из матерей. Это просто убивает. Брат, дарэчы, некалькі разоў спыняў здымкі, каб перавесці дыханне. Бо моцны, стрыманы мужчына ўсё ніяк не мог паверыць, што наш глядач Мікіта знайшоў магчымасць дапамагчы ім. Это иски за моральные страдания сотрудников внутренних дел. В общем случае мы заплатили почти 10 тысяч рублей. Калі вы хочаце падтрымаць нашых герояў, гэта можна зрабіць як публічна, так і ананімна. З любога пункту свету лістуйце да нас. І памятайце, Беларусь беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Калі мы разам, тады мы Беларусь. Кажу зараз у студыі Валярына Кустава. Вітаю сардэчна, добры вечар. Валярына, прыадкрый клёскай таямніцу, чаго нам чакаць у новых выданнях гэтай праграмы? Амуроч таго, што будуць новыя выданні, уласна кажучы, будзе зменены сам фармат гэтай праграмы. І яе частасць увогуле ў эфіры. Справа ў тым, што раней яна выходзіла ў блоку навінаў, у прайм-тайм, 2 разы на месяц. Цяпер зменена, і яна будзе выходзіць яшчэ часцей, 4 разы на месяц, то бок штотыдзень у вечаровым эфіры ў пятніцу. І таксама, бадай, адна з найважнейшых зменаў, якія адбыліся з праграмай, нягледзячы на тое, што практычна ўся каманда праграмы зазнала рэпрэсіі, гэта нас не спыніла, і мы, наадварот, пашыраем сваю геаграфію. І цяперака «Беларусь беларусу» – гэта тая праграма, у якую могуць звяртацца беларусы, людзі, якія пацярпелі за свабоду, за свае перакананні і каштоўнасці, якія жывуць не толькі ў Менску, у Гародні, у Берасці, якія жывуць не толькі ў Беларусі, але якія былі вымушаныя пакінуць краіну і знаходзяцца ў Польшчы, ва ўкраіне, у Літве і, верагодна, неўзабаве будуць нават і героі з Грузіі праз пэўны час. Але ўжо мы рыхтуем выпускі пра беларусаў, якім дапамаглі, якім дапамагаюць у Польшчы. Валярына, вось ты вядоўца гэтай праграмы пра такую народную ўзаемапомач, і адначасова ты сама яе дазнала, бо ты была вымушана пакінуць Беларусь пад пагрозай вось гэтага крымінальнага пераследу, пад пагрозай турмы. Таксама вельмі цяжка гэта ўсё адбывалася спантанна, хутка. Зноў-такі, табе самой таксама ёсць што распавесці, і таксама ёсць за што падзякаваць нашым землякам. Абсалютна. Мне было адчуванне, што я трапіла не толькі агулам у мастацкае кіно, але і зрабілася героем самой праграмы. І як у нас і ў нашых гледачоў, у гледачоў Белсата атрымлівалася дапамагаць нашым героям, падтрымліваць іх, то так цяпер я спазнала гэтую дапамогу ад беларусаў у Варшаве, і яны дапамаглі мне на першы час папросту утрымаць зямлю пад нагамі, не расчаравацца у свеце, у сабе і ў нашай ідэі, і ў нашым пратэсце. І гэта быў такі вялікі ўнёсак і вялікі пералом, калі ты страчваеш усё, але набываеш самае галоўнае – это веру ў людзей і разуменне, што мы адныя. То бок цяпер беларусы, дзе б яны не знаходзіліся, яны разам. Дзе беларусы, там і Беларусь.
Ну вось гэтая трагедыя, якую перажывае беларускі народ цяпер з гэтым усім тэрорам, усе гэтыя страшныя навіны, які мы бачым кожны тыдзень, практычна кожны дзень да нас прыходзяць. Але адначасова ў гэтай жахлівай сітуацыі вось ёсць тыя людзі, якія ўсё ж такі і дапамагаюць іншым людзям, і падтрымліваюць адно аднаго. Гэта так трошкі нават нагадвае такія аповеды з часоў вайны, калі там страляюць, там вось нейкія вайсковыя аперацыі праводзяцца, ёсць канцлагеры, але адначасова вось ёсць гэтае такое мірнае жыццё, дзе людзі адно аднаго падтрымліваюць. Ну, безумоўна, бо зараз ідзе вайна, і мы працуем ва ўмовах вайны у ваенных дзеяннях. Як я працавала, калі знаходзілася ў Беларусі, і як цяпер атрымліваецца дапамагаць і падтрымліваць нашых герояў. Натуральна, што кожны раз людзі, прафесіяналы, журналісты, якія робяць сюжэты, яны па сутнасці пад кулямі робяць гэтыя сюжэты. То бок белсатаўцы працуюць не толькі пад пагрозай страціць усё там, так, што іх апячатаюць кватэру, забяруць, не ведаю, дзяцей, забяруць іх свабоду, але і папросту гэта непасрэдна небяспека іхняй волі, іхняму жыццю, іхняму спакою і іхнай дзейнасці. І самае галоўнае – гэта рызыка страціць магчымасць гаварыць гэтую праўду, што для журналістаў галоўнае у цяперашняй Беларусі, асабліва ў цяперашні момант. То бок рэальна журналісты Белсату цяпер працуюць пад кулямі. Сапраўды, вось, як кажуць, часам для праўды дастаткова, каб яе проста выказалі ўслых. У сітуацыі Беларусі таксама яшчэ пытанне, каб гэта вось місія журналіста сказаць праўду ўслых, а ёсць яшчэ таксама місія, напэўна, ўсіх нас, беларусаў, неяк яшчэ і абараніць гэтую праўду, каб яна была ў жыцці. Мне вось падаецца, што гэтая перадача «Беларус беларусу», калі мы можам вось проста пачуць жывыя гісторыі, як людзі адно аднаму дапамагаюць, нягледзячы на страх, нягледзячы на нейкія пагрозы, што гэта, ну вось такая, я б сказаў, такая цудоўная, добрая прапаганда добрых каштоўнасцяў, прапаганда людскасці падчас вось гэтай ўсёй проста гэтага нелюдскага пекла. Так, і я, шчыра кажучы, адчуваю папросту гонар і шчасце, што мы ствараем праграму, якая рэальна паказвае, што наша салідарнасць нікуды не знікла. І я заўсёды заклікаю проста людзей, калі вы хоць нейкім чынам хочаце і можаце паказаць салідарнасць, вы проста пішыце да нас у праграму. І мы заўсёды маем спіс тым, каму гэтая ваша дапамога патрэбная. Якое шчасце, я уяўляю, адчуваюць гледачы, вось гэтую радасць солідарнасці. Гэта адзіная існая цяпер радасць для кожнага беларуса. Вось такая праграма не проста дзеля таго, каб штосьці там паказаць, але праграма таксама з кантактам і з нейкім плёнам, то бок такая, я б сказаў, актыўная журналістыка, не толькі апісаць сітуацыю, але таксама паказаць, што можна зрабіць з гэтай сітуацыяй і як вырашыць надалей, каб пашырыць вось гэтае дабро. Канешне, бо наша праграма, яна, так бы мовіць, мае практычнае прымяненне. Бо мы не толькі расказваем, як пацярпелі людзі, гэта заўсёды першая толькі частка праграмы, а другая частка праграмы – это заўсёды пра тое, як ім дапамаглі нашыя гледачы, якія звярнуліся, то бок пабачылі канкрэтна на Белсаце гісторыю пэўнага героя, яны звяртаюцца да нас і ўжо падтрымліваюць гэтага героя. Зусім нядаўна, напрыклад, у апошніх выданнях збіралі на помнік бацьку, сын якога трапіў у турму просто за тое, што ён сказаў некалькі асуджальных словаў у кірунку беларускіх сілавікоў, якія катавалі людзей. І яго пасадзілі на 5 гадоў. Ягоная сям'я, па сутнасці, аддавала на штраф у выніку гэтыя сродкі, якія былі на помнік бацьку. І знайшоўся наш глядач, які захацеў проста гэта кампенсаваць і аддаць ім. І ў выніку так атрымалася, што герой гэтай праграмы, брат пацярпелага, такі здаровы, стрыманы мужчына, ён проста прасіў заўсёды перапынкі паміж здымкамі, паліў і не мог паверыць, што проста вось так можа чалавек, нейкі невядомы чалавек, нават ананімна, так дапамагчы герою, ягонаму брату, які знаходзіцца ў турме. Так працуе беларуская салідарнасць. І такіх у нас гісторый дзесяткі, а спадзяюся, будзе і сотні, і тысячы.
Сапраўды, і натхняе тое, што ты кажаш, што цяпер праграма будзе выходзіць часцей. Гэта значыць, што сапраўды ёсць нам пра што гаварыць, ёсць табе пра што гаварыць, маеш вось гэтыя гісторыі. І таксама вось кажаш пра салідарнасць. Ну вось памятаем летась гэтыя проста велізарныя 6 мітынгі, сотні тысячаў адначасова людзей на вуліцах. Ну, такая вось было такае пачуццё еднасці і вялікай сям'і. А сям'я, як вядома, найлепей таксама калі людзі родныя, бацькі, дзеці і ў радасці і таксама ў цяжкой сітуацыі. І вось цяпер беларуская сям'я ў цяжкой сітуацыі і таксама родныя адно аднаму, родныя беларусы, беларус беларусу адно аднаму дапамагаюць. Так, і справа ў тым, што гэта не толькі беларусы з Беларусі, гэта і беларусы з замежжа. То бок беларуская нацыя, яна як некалі габрэі, раскіданая цяпер па свеце, але між тым ёсць гэтая повязь, і людзі дапамагаюць адно аднаму. І, канечне, я хочу сказаць, што зараз усе гэтыя тысячы людзей, якія былі на вуліцах, гэтыя мільёны людзей, гэтыя сотні тысяч людзей, яны проста зараз падпольна, па-партызанску, па-беларуску не спыняюцца і працягваюць сваю дзейнасць. Менавіта праз гэтую салідарнасць. Каб ніхто не расчараваўся, каб ніхто не апусціў рукі. То бок усе вы салідарныя, якія былі на вуліцах, якія хадзілі на пратэсты, калі у вас ёсць гэтая прага, вы таксама звяртаецеся да нас, і тыя, хто пацярпеў, таксама. Мы будзем вас кантактоўваць, з'ядноўваць, і ў выніку будзе стварацца гэта наша салідарная Беларусь, якая прывядзе да новай вольнай Беларусі, якая у нас уже жыве ў галовах. Валярына, дзякуй вялікі, з нецярпеннем чакаем новых выданняў. Першае выданне ўжо заўтра, спадарства, у пятніцу на антэне Белсат можна будзе паглядзець, а потым, вядома, і на Ютубе. Валярына Кустава, аўтарка, вядоўца праграмы «Беларус беларусу». Спадарства, сапраўды, мы проста не маем права апускаць рукі, таму што мноства людзей знаходзіцца ў цяжкім стане, мноства людзей церпяць, мноства людзей за кратамі. Як таксама наша калега, дырэктарка інфармацыйнага агенцтва «Белапан» Ірына Леўшына, якая знаходзіцца ў турме ўжо амаль месяц. Раніцай 18 жніўня да яе прыйшлі з ператрусам гэтак званыя сілавікі і затрымалі нібыта за арганізацыю і ўдзел у дзеяннях, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Вось такія фармулёўкі цяпер для паважаных журналістаў. Цяпер Ірына Леўшына знаходзіцца ў менскім СІЗА нумар 1. Наш наступны ролік кампаніі «Жыве» прысвечаны нашай калезе. Захаваць здаровую псіхіку і працаздольнасць у сённяшняй рэальнасці трэба вучыцца знаходзіць радасці ў дробязях, з якіх складаецца нашае жыццё. Сёння Верховны суд грамадскай арганізацыі. На гэты раз ціск рэпрэсійны зазнае таварыства беларускай школы. Пра тое, што чакае настаўніцкую супольнасць у выніку магчымай ліквідацыі адной з найстарэйшых грамадскіх арганізацый у Беларусі, мы паразмаўлялі з ейнай старшынёю, спадарняй Тамарай Мацкевіч. Тое, што зроблена за гэтыя 25 год другога, так сказаць, перыяду існавання таварыства беларускай школы, яно не знікне. І наогул грамадзянская супольнасць гэта не арганізацыі, якія фармальна зарэгістраваныя дзяржавы. Гэта людзі, гэта самаарганізацыя людзей. І я магу сказаць, што у адукацыі грамадзянская супольнасць пабудавана вельмі моцная, і яе знішчыць не так лёгка, як ліквідаваць фармальна таварыства беларускай школы. Я не магу сказаць, што таварыства беларускай школы у зарэгістраваным выглядзе мела вялікія магчымасці рабіць вялікія праекты. Мы рабілі вялікія праекты, усе па-валантэрску, гэта рабілі самі настаўнікі, гэта рабілі бацькі,
І я думаю, што фармальная ліквідацыя, яна крышачку дасць праблемаў такіх, што у нас ёсць адказнасць за дзейнасць ад імя незарэгістраванай арганізацыі, але проста не будзе ўзгадвацца таварыства беларускай школы, калі настаўнікі будуць рабіць навучанне адзін для аднаго. Адукацыя — гэта такая кансерватыўная, вельмі кансерватыўная сфера. Яе нелёгка зрабіць, перабудаваць, пабудаваць, але і зусім нелёгка знішчыць. 13 палітвязняў трапілі пад гэтак званае памілаванне Лукашэнкі. Раней вельмі гучна і паўсюль гаварылася прынамсі пра 100 чалавек, якіх маюць выпусціць да 17 верасня. Але намесніца адміністрацыі узурпатара Вольга Чупрыц заявіла, што астатнія, цытата, не сталі на шлях выпраўлення, далей зноў цытата, злосныя парушальнікі рэжыму адбыцця пакарання здзейснілі цяжкія злачынствы, звязаныя з карупцыяй, наркотыкамі, зброяй, альбо не пісалі прашэння аб памілаванні. Ужо зараз з намі у студыі спадар Павел Усаў, палітолог. Спадар Павел, вітаю вас. Добрый вечер. Ўсё ж такі маем 13 чалавек, большасць з іх ўсё ж такі адпусцілі да хаты, да сваіх сем'яў, але не ўсіх. Некаторых проста перавялі альбо з хіміі на хатнюю хімію, альбо з калоніі ў хімію, і гэта назвалі памілаваннем, пры тым, што многіх людзей, напрыклад, былі тэрміны год альбо 1,5 года, такія тэрміны былі асуджэння, многія з іх ужо адсядзелі нават большую частку гэтых тэрмінаў. І што цяпер? Які разлік быў у тых, хто ўтрымоўвае ўладу? Што цяпер будуць з імі ўсе гаварыць і санкцыі здымуць? Я не думаю, што гэта быў ключовы разлік, што яны выпускаюць палітычных зняволеных, і адразу пачнецца працэс паступовага дыялогу і адчынення захаду на дыялог, як калісьці гэта было. Я думаю, што Лукашенко на гэта абсалютна не разлічваў і не разлічвае, гэта трэба разумець. Ён абсалютна ўпэўнены ў тым, і ягонае атачэнне, што вяртанне да такога фармату адносінаў з Еўропай, які быў да 2020 году, немагчымы. І гэта кожны разумее, нават не сыходзячы з факту такіх маштабных фальсіфікацыяў выбараў, а сыходзячы з факту злачынстваў, якія былі папоўненыя уладамі падчас крызісу палітычнага ў Беларусі, 12 забітых у розных варыяцыях і формах, катаванні, і, безумоўна, ніхто з Лукашенка зараз сядаць за стол перамоваў і тым больш прызнаваць гэты рэжым як за нешта нармальнае, адэкватнае, калі як гэта было да 2020 году, напэўна, ніхто не будзе. Прынамсі, у бліжэйшыя год, 2-3 гады, пакуль нешта раптоўна такое не здарыцца накшталту гіперкрызісу, вайны на Ўкраіне ці ў іншых рэгіёнах. Таму ўлады тут, я думаю, мелі перш за ўсё некалькі мэтаў унутрана-ідэалагічных, паказаць Лукашенка дыктатарам з чалавечай твары, але нават у гэтым накірунку, калі б Лукашенка хацеў прадэманстраваць, што ён нібы па-чалавечы адносіцца да сваіх ворагаў, то, напэўна, было б выпушчана значна больш людзей, прынамсі, славуты спіс Васкрасенскага, там 100 асобаў. І, напэўна, гэта не была б, напрыклад, змена формы ўтрымання? Так. І нават на гэта не пашлі, бо тут ёсць другі момант, вельмі важна, гэта не паказаць слабасць. Бо для Лукашенка з аднаго боку важна выпусціць некаторых палітычных зняволеных, але гэта, так скажам, шараговыя актывісты, якія нават падчас разгортвання крызісу не стваралі ні ідэалагічнай, ні палітычнай пагрозы. Гэта ўдзельнікі пратэстаў, гэта, можа, тыя, хто пісаў нейкія абразлівыя умоўна словы ў дачыненні да катаў і баевікоў Лукашенка альбо да самога Лукашенка, бо таксама гэта была асноўная задача, гэта спыніць актыўнасць інфармацыйную. Такіх бы людзей яны выпусцілі, але вядома, што для гэтага яшчэ патрэбна і вось гэтае прашэнне пра памілванне, а на сённяшні момант мы бачым ненавісць да Лукашенка настолькі моцная, што людзі, нават знаходзячыся ў такіх далёка нелюдскіх умовах, не хочуць пісаць, не хочуць прызнаваць яго за прэзідэнта. Іх маральная пазіцыя, што гэта кат, што гэта забойца, што гэта
дыктатар, які нішчы краіны настолькі моцная, што яны гатовы адсядзець тэрміны, яны гатовы расплаціцца гадамі свайго жыцця, але не зламацца. І я мушу сказаць, што гэта годна гонару і годна усялякай пахвалы такая пастава, постаць людзей, якія гатовыя аддаць частку свайго жыцця, сядзець у вязніцы, але не скарыцца. Сярод тых, каго, умоўна назовем этот тэрмін, памілавалі, гэта гаспадар Александр Баброў, які 2,5 гады калоніі атрымаў на судзе за тое, што вось тады падчас жнівеньскіх падзеяў на БМЗ спрабаваў перакрыць рух, нібыта спрабаваў перакрыць рух для спецыяльнага транспарту на прадпрыемстве, каб неяк пачаць страйк, на што мае абсалютнае права рабочы, страйк прапісаны ў Канстытуцыі. Тым не менш, вось ёсць гэтак званае памілаванне, некае ўвогуле прэцэдэнтнае, калі частку людзей нават не адпускаюць, а ўсё роўна называюць это памілаваннем. І адначасова маем сёння, вось кажуць пра тое, што праваабаронцы, што яшчэ 7 новых палітвязняў з'явілася сёння. Таксама вось навіна літаральна з апошніх хвілінаў, што 20 сотняў у Віцебску суддзя Цыганкова Алена дала мужчыне, у якога знайшлі вось у машыне чырвона-белую сурветку, і міліцыянты сказалі, што вось гэта пікетаванне. То бок абсалютна ніякае пасаблення няма. Няма і не будзе. Я пачынаў з таго, што Лукашенко вельмі важна не паказаць, што памілаванне гэта нейкая слабасць, так, што ён адчувае. Бо калі б гэта адбылося масавае звальненне ўсіх палітычных вязняў, не ўсіх, хаця б часткі, бо у нас там амаль 1000 на сённяшні момант людзей, якія там залічваюцца да палітычных вязняў, то гэта магло б быць расцэнена грамадствам як слабасць Лукашенка, што ён ужо настолькі аслаб, што гатовы вось гандляваць палітычнымі зняволенымі, толькі каб атрымаць нейкую палёгку і выйсці з ізаляцыі. Гэтага прадэманстраваць Лукашенка ніяк не можа, бо нават такая частковая масавае выпушчэнне палітычных вязняў, памілаванне, хаця у дадзеным кантэксце Лукашенка ніхто, каб нешта памілаваць, то бок ён узурпатар. Фактычна тут права, нейкія такія фармулёўкі юрыдычныя, яны бессэнсоўныя, як і выкарыстанне ў дадзеных умовах ці спасылкі на Канстытуцыю. Можам сказаць, што проста выпусцілі з палону. І фактычна, вось калі б адбыўся такі масавае выпушчэнне палітычных вязняў, гэта магло б быць расцэнена іншымі грамадзянамі як слабасць сістэмы, што сістэма выдахлася, што ўжо не хапае рэсурсаў утрымліваць, не хапае садзіць гэтых людзей. І гэта магло б актывізаваць супраціў, яшчэ больш радыкалізаваць супраціў, бо людзі б зразумелі, што сістэма вагаецца, што яна баіцца, што гэтыя тэрміны нічога не вартыя. Безумоўна, інстынктыўна, думаю, Лукашенко гэта разумее і на такія крокі не пойдзе. Вось вы таксама на пачатку згадалі пра тое, што ўсё ж такі наўрад ці было матывацыяй такое, што вось выпусціць там некалькі чалавек. Добра, што яны, канешне, дома, усе мы цешымся, і што ад гэтага пачнуцца нейкія размовы з Лукашэнкам з боку захаду. Вось у камандзе Святланы Ціханаўскай увогуле кажуць, што нават калі ўсе палітвязні выйдуць на волю, то гэта яшчэ не прычына, каб зняць усе санкцыі, бо гэта не адзіная перадумова была для санкцыяў. Пытанне, ці ўвогуле неяк, на вашу думку, аб'яднаны захад альбо іншыя асобныя краіны захаду неяк гэта заўважаць, неяк зменяць стаўленне да Лукашэнка? Наўрад ці зараз яшчэ раз падкрэслю, такога падыходу змены ці змены ў стратэгіі на захадзе няма. Фактычна, асабліва пасля ўжо падпісання і дарожных мапаў, зразумела стала, што Лукашенко ўжо не вернецца да той сітуацыі, дзе мог бы балансаваць паміж Расіяй і захаду. Я думаю, што дыялог з Лукашенко, вяртанне вось у гэты накірунак перамоваў, ён не зменіць сітуацыю ў Беларусі. То бок тэрор не спыніцца, рэпрэсіі не спыняцца. І яшчэ раз кажу, што нават на сённяшні момант не мае сэнсу размаўляць пра нейкія вызваленні палітычных вязняў, хаця б паловы, бо сістэма на гэта не пойдзе. Пакуль не будзе ўпэўнены ў тым, што прынамсі сітуацыя пад кантролем, а яна не пад кантролем. То бок ненавісць да Лукашенка і ягонага атачэння настолькі моцная, пакрыўджаных, скатаваных, гатовых помсціць так шмат,
што зараз сітуацыю можа вырашыць і фактычна мірным шляхам, без паглыблення крызісу, без такой помсты так, на ўсіх узроўнях, толькі сыход Лукашенка і фактычна хуткая трансфармацыя палітычнай сістэмы ў дэмакратычную. На сённяшні момант такіх прадмоваў проста няма. І Лукашенко, разумеючы, што якое заўгодна паслабленне прывядзе да новай хвалі актывізацыі грамадства, асабліва ў дачыненні да тых, хто садзіў людзей, да тых, хто збіваў людзей. Ён разумее, што гэта для яго большая небяспека, чым нават санкцыі. Няма падтрымкі ўнутры Беларусі, няма кантактаў з захадам, але Лукашенко, падаецца, шукае апораў не толькі ў Расіі, у нейкіх краінах больш далёкіх, як то кажуць, з далёкай дугі, паляцеў у Душанбе на саміт АДКБ і ўвесь час стараецца прадставіць наступствы сваіх дзеянняў як праблему не толькі сваю, але праблему вось усіх гэтых нейкіх хаўрусных такіх аб'яднанняў. Сёння вось казаў, што гэта Еўропа калючым дротам адгароджвае розныя краіны, што вось не могуць справіцца з мігранцкім крызісам, і казаў вось менавіта пра мяжу Беларусі як пра мяжу АДКБ. Як быццам бы тое, што ён сам ушчыніў, утварыў, гэта павінна быць цяпер праблемай усяго аб'яднання. Фактычна ён яшчэ хіба з 10-го году, калі адбыліся вядомыя падзеі ў Кыргызстане, калі быў зрынуты Бакіў, яго вывезлі ў Беларусь, казаў пра тое, што АДКБ павінна ператрансфармацца ў сілу, якую можна выкарыстоўваць дзеля стабілізацыі рэжымаў, то бок для падаўлення каляровых рэвалюцыяў, і спадзяваўся... Варшаўская дамова. Ну, нешта такога, так. І, безумоўна, на гэта ніхто з тагачасных сябраў АДКБ пагадзіцца не мог, і на сённяшні момант АДКБ застаецца абсалютна фармальнай структурай, хаця вось у Душанбе былі падпісаны нейкія дадатковыя паперы для мадэрнізацыі, развіцця сілаў калектыўных сілаў аператыўнага рэагавання. Ну, фактычна, вось гэтыя сілы ў Беларусі, сілы спецыяльных аперацый, якія з'яўляюцца часткай калектыўных сілаў спецыяльных аперацый, прымалі ўдзел у падаўленні пратэстаў, і мы ведаем, што некаторыя з так званых вайскоўцаў прычыніліся да забойстваў пратэстоўцаў, прынамсі, у Берасці, так, мы ведаем. І вось мара Лукашенка ў тым, каб у рэпрэсіях супраць, як добра было зазначана, каб выкарыстаць АДКБ як Варшаўскую дамову 2.0, каб выкарыстаць і атрымаць згоду ад усіх дыктатарскіх рэжымаў. Трэба сказаць, што акрамя Арменіі там абсалютна ўсе дыктатарскія краіны з'яўляюцца сябрамі на сённяшні момант АДКБ, нават ужо Кыргызстан напалову аўтарытарны пасля зменаў Канстытуцыі, прэзідэнт там мае абсалютна неабмежаваныя паўнамоцтвы. Я думаю, што некаторыя з іх маглі б, асабліва улічваючы досвед Кыргызстана, калі там амаль кожныя 4 гады адбываюцца рэвалюцыя, маглі б спадзявацца на тое, што ці хацелі б выкарыстаць такую вонкавую сілу для стабілізацыі ўласных рэжымаў, але я думаю, што на сённяшні момант асабліва, прынамсі, Казахстан на такое не можа пагадзіцца, Арменія тым больш. Для Расіі гэта быў бы дадатковы рэсурс, але пакуль што, прынамсі, Казахстан на сённяшні момант так асцярожна ставіцца да ўсіх гэтых вар'яцкіх праектаў. Згадалі вы пра ўдзел войска ў падаўленні пратэстаў у Беларусі, і памятаем сапраўды, што Геннадзя Шутава, вось вы згадалі гэты момант, Геннадзя Шутава ў Берасці застрэліў беларускі вайсковец. Цяпер мы мелі расійскіх вайскоўцаў у Беларусі, скончыліся вучэнні Захад 2021. 2500 вось гэтых замежных жаўнераў былі на нашай зямлі. І ўвесь час вось гэтыя сцэнары вучэнняў, яны увесь час нейкія дзіўныя. У 17-м годзе была Вейшнорыя, нібыта што вось нейкая частка Беларусі там адкалолася і трэба яе, значыцца, супраць яе там нейкія рэпрэсіі ўшчыніць. Цяпер вось таксама, што нейкія там сепаратысцкія фармаванні на ўмоўнай тэрыторыі Беларусі адбываюцца. Франак Вячорка, дарацца Святлана Ціхановская, калі быў жаўнерам, служыў у 9-м годзе, таксама ўдзельнічаў у вучэннях Захад, казаў, што іхная група была адказная за бамбаванне Варшавы.
ну, нейкія такія фантастычныя сцэнары, досыць варожыя, і бачылі, чулі мы гэту ўсю антызаходнюю, антыукраінскую варожую рыторыку. Але вось, ці ёсць тут нейкая рэальная небяспека для Беларусі? Ўсё ж такі гэтыя 2500 расійскіх жаўнераў асвойваліся з нашай зямлёй? Ну, у Беларусі значна больш вайскоўцаў асвойвалася, бо акрамя захаду ёсць іншыя вучэнні, ёсць вучэнні па радах войскаў, дэсантнікі, памятаем, толькі ў 2020 годзе было некалькі вучэнняў на тэрыторыі Беларусі, і славянскае братэрства, і ў 19 годзе шчыт Саюза ў Расіі, то гэта рэгулярныя вайсковыя вучэнні. Больш таго, насамрэч, нават не ў вучэннях праблема, а праблема ў тым, што падпісвае і што рэалізуе Лукашенка. А працэс стратэгічнай вайсковай інтэграцыі ідзе значна больш інтэнсіўны, чым нават эканамічнай інтэграцыі і ўзгаднення гэтых мапаў. У сакавіку 2020 году была падпісаная праграма па вайскова-стратэгічнай супрацы Беларусі і Расіі у межах развіцця рэгіянальнай групоўкі войск. І на аснове вось гэтай праграмы ўжо ў Беларусі функцыянуе фармальна, ну, нават нефармальна, практычна вучэбна-вайсковы цэнтр, дзе ўжо размешчаны расійскія вайсковыя адзінкі, сістэмы С-400, таксама прастору паветраную Беларусі ўжо ахоўваюць расійскія самалёты з расійскімі экіпажамі. То бок, па факце мы ўжо маем расійскіх вайскоўцаў, пакуль што не аформленых у нейкую канкрэтную структуру кшталта вайсковай базы, але нават вайскова-вучэбны цэнтр, гэта можна параўнаць на сённяшні момант як протавайсковую расійскую базу. Ці з'явяцца дадатковыя нейкія вайсковыя аб'екты расійскія ў Беларусі, ці з'явіцца па факту расійская вайсковая база, гэта пытанне часу на сённяшні момант, бо для Расіі на дадзеным этапе працісканне стратэгічнае сваіх інтарэсаў у Беларусі гэта пытанне нумар адзін. Или калі мы паглядзім, наколькі інтэнсіўнымі былі візіты умоўнага міністра абароны Беларусі ў Расію і расійскага міністра абароны і ягоных намеснікаў у Беларусь, 2020 год быў непараўнальна вельмі для Расіі плённым у прадаўліванні сваіх інтарэсаў у Беларусі, што больш праблемна на сённяшні момант, і гэта і было, застаецца, а зараз гэта будзе значна больш праблема, што беларускае войска, яно не нацыянальнае. Вось гэта інтэграцыя, прынамсі, нават мы бачым па стратэгічных планах, па нейкіх вайсковых дактрынах, па тактычных планах, гэта фактычна адлюстраванне расійскай стратэгіі, дзе вораг гэта НАТО, дзе вораг гэта Польшча, і мы павінны быць гатовыя да таго, каб бамбіць НАТО цывільна, то ўжо кажа пра стан свядомасці беларускага войска, якое ў любы момант можа інтэгравацца і дзейнічаць у межах расійскай. Сапраўды, гэта вельмі небяспечна. Памятаем, што войска летась у Беларусі ў сваёй масе не падтрымала беларускі народ, прамаўчала. Нават вось як выпадак быў з Геннадзем Шутавым, нават удзельнічалі ў падаўленні пратэстаў і нават у забойстве людзей. Спадар Павел, дзякую вам вялікі за гэтую размову. Спадарства, у Беларусь прыходзіць цяпер сапраўдная восень з дажджамі і пахаладаннем. Метэаролагі папярэджваюць, заўтра ў сталіцы і ў іншых рэгіёнах краіны чакаюцца моцныя залевы, аб'яўлены памаранчавы ўзровень небяспекі. Ужо зараз кадры апошняга цёплага дня беларускай сталіцы. Наперадзе аб'ектыў з Аляксандрам Пуцілам. Я ж на сёння з вамі развітваюся, пабачымся ў наступных эфірах.
Беларусы Грузии зладзілі ў Тбілісі акцыю супраць прыезду назіральнікамі на мясцовыя выбары прадстаўнікоў беларускай цэнтральнай выбарчай камісіі. У эфіры «Аб'ектыў» з вами Александр Пуціла. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. І вось пра што яшчэ распавядзем сёння. Вызваленне ці перавод на хімію, каго і з якой мэтай? Каго з якой мэтай павінаваў Лукашенка? Масштабная амністыя была дрэнным сігналам для беларускага грамадства. Яны пачулі некі подых лібералізацыі, гуманізму і малі б гэта неправільна ўспрыняць і маглі б зноў выйсці на вуліцу. Беларускія ўцекачы затрыманыя ва ўкраіне, ці пагражае ім экстрадыцыя? Супрацы напростую паміж украінскай уладай і рэжымам Лукашэнкі няма, але мы ведаем, што паводле афіцыйных звестак 16 чалавек было выдадзена з Украіны ў Беларусь. Чэргі ў паліклініках і новы рэкорд смяротнасці ад коронавірусу. Ці справіцца айчынная медычная сістэма? Наше государство делает только одно – это готовит койко-места, то есть коечный фонд. Добрый вечер, шановные аматоры навінаў. 13 асобаў, пераважна асуджаных на 1,5 і 2 гады, гэта так званай хіміі. Праваабаронцы вясны назвалі імёны ўсіх палізняволеных, памілаваных указам Лукашэнкі. Што праўда, маштабнай акцыі да Дня народнага адзінства анансавалі вызваленне сотні вязняў. Гэтак і не адбылося. Чаму і каго вызвалілі, распавядзе Ірына Карніенка. Мець прысуд, які набыў моц, не парушаць рэжыму адбывання пакарання. А самае галоўнае – напісаць прашэнне аб памілаванні ды шчыра прызнаць сваю віну. Вось галоўныя крытэрыі, паводле якіх Александр Лукашенко памілаваў 13 палітычных вязняў. 13 – гэта больш за 0. Гэта ўжо сенсацыйны станоўчы вынік. Гэта значыць, што беларуская ўлада чарговы раз працягнула руку грамадзянскай супольнасці. Яна адкрытая да дыялогу, яна дэманструе сігналы і ўнутры, і нашым партнёрам па-за Беларуссю пра неабходнасць замірэння і спынення канфрантацыі. Таму гэта вельмі важны і, не пабаюся гэтага слова, гістарычны момант. 9 жніўня, праз год пасля прэзідэнцкіх выбараў, Воскресенскі падаў Лукашенку спіс на памілаванне. Значит, публично здесь говорю, что закладываю голову за всех 100 человек. Але памілаваныя былі толькі 13 чалавек са 100. Гэта сведчыць пра жаданне ўладаў захаваць рэпрэсіі, лічыць палітолог Валер Карбалевіч. Масштабная амністыя была б дрэнным сігналам для беларускага грамадства. Яны пачулі некі подых лібералізацыі, гуманізму і малі б гэта неправільна ўспрыняць і маглі б зноў выйсці на вуліцу. Зараз рыхтуецца 5-й пакет санкцый. Калі б была некая маштабная амністыя, то, в прынцыпе, можна было б прадухіліць яго прыняццё. На гэты момант мы ведаем прозвішчы ўсіх 13 памілаваных. Сергей Рудзінскі, Яўген Каральчук, Яўген Пашалюк, Ігар Быкоўскі, Максім Шаўлінскі, Юлія Кашаверова, Александр Баброў, Алексей Коршун, Віктор Каліноўскі, Валерый Лаза, Яўген Рапін і Яўген Говор. Палітвязня Вадзіма Сычыка з Бярозы ў межах памілавання перавядуць на хатнюю хімію. Максиму Шаўлінскаму мы дазваніліся проста падчас афармлення дакументаў на вызваленне. Ён пацвердзіў, што пісаў ліст да Воскресенскага. Честно, не ожидал. Это как лотерея была. Попробовал написать, вот и все. Да, нет. Я не ждал, что это все получится. Я встал, как обычно, утром пошел на работу, а в 10 мне набрали из спецотдела и сказали, что вот все. Прапанову раскаяцца і напісаць прашэнне аб памілаванні атрымалі ўсе палітвязні. Паліна Шарэнда-Панасюк была сярод тых, хто выкінуў ліст ад Воскресенскага ў сметніцу. За гэты ўчынак Паліну пакаралі карцерам, двойчы пакаралі карцерам, кожны раз на 10 сотняў. Любы палітвязень павінен разумець, што гэта все хлусня, што нават падпісанне гэтага ліста не гарантуе выхада на волю. На думку палітолага Валера Карбалевіча, так званае памілаванне канчаткова дыскрэдытавала саму ідэю супрацы з уладамі. Я, напрыклад, чакаў, што тых супрацоўнікаў Белгазпромбанку, якія далі паказанні супраць Бабарыкі, іх паловіцы даўно павінны былі вызваліць, а іх не вызваляюць. Нібыта прысуд за карупцыю не адпавядае крытэрыям для памілавання, вызначаным ва ўказе Лукашэнкі. На думку Паўла Сапелкі, уладам варта карыстацца не ўказам, а крымінальным кодексам, у якім адсутнічаюць дакладныя крытэрыі памілавання. Те люди, которые осуждены за
ненасильственное осуществление своих основных прав и свобод. Эти люди должны быть освобождены безо всяких условий, с возмещением им понесенных страданий и затрат. Толькі ў жніўні з палітычных матываў асудзілі больш за 130 чалавек. Сёння колькасць палітычных вязняў у Беларусі амаль 670 асобаў. За кратамі ў невыносных умовах застаюцца жанчыны, непаўнагадовыя, людзі з інваліднасцю і з сур'ёзнымі хваробамі. Праваабаронцы патрабуюць неадкладнага вызвалення ўсіх палітычных вязняў і спынення рэпрэсіяў унутры Беларусі. Ірына Карніенка, Белсат. Святлана Тихановская с працоўным визитом у Франции. Сегодня она сустрэлася со старшынём Конституцыйнага суда и президентом Сенату, а наперадодні мела спатканне с министром замежных справаў Франции. Франция, безумоўна, падзяляе всю тую занепакоенасць падзеямі ў Беларусі, што Францыя готова заставацца ў фактычным полі, што яна готова рабіць дадатковыя крокі для того, каб паўплываць на сітуацыю. Перш за ўсё мы говорим про санкцыі, мы говорим про існуючыя санкцыі, мы говорим про новыя санкцыі. Час сустрэчы Светлана Тихановская казала не толькі пра неабходнасць нарошчваць санкцыйны ціск на Лукашэнку, але і пра недапушчальнасць гандлю палітзняволенымі. Гэта ўжо другі візіт Тихановскай у Францыю. Цягам верасня служба бяспекі ўкраіны ладзіць аперацыю «Мігрант», каб выявіць іншаземцаў, якія парушылі тэрміны знаходжання ва ўкраіне. Сярод затрыманых сёння валанцёрка беларускага дому ў Кіеве Алена Жаркевіч і былы сілавік, што ўцёк ва ўкраіну нелегальна. Чаму іх затрымалі і як уладкоўваюцца мігранты ва ўкраіне, Ірына Дарафійчук. Беларусам, затрыманым разам з валанцёркаю беларускага дому ў Кіеве, нічога не пагражае, а затрымлівалі іх у межах аперацыі «Мігрант», паведаміла служба бяспекі ўкраіны. Адбылася праверка аднаго з кіеўскіх хостэлаў, дзе выяўлена 12 грамадзянаў Рэспублікі Беларусь. Пры гэтым праваахоўнікі выявілі, што двое з іх незаконна перасеклі дзяржаўную мяжу ўкраіны. Гэтых асобаў запрасілі ў адміністрацыйны будынак СБУ для апытання. Пасля правядзення адпаведнага правярання грамадзянаў Беларусі перадалі ў дзяржаўную міграцыйную службу ўкраіны. Валанцёрка беларускага дому ва ўкраіне Алена Жаркевіч жыве ў Кіеве легальна. У Беларусі на яе завялі 3 крымінальных справы, у тым ліку абвінаваціўшы ў нападзе на міліцыянтаў. Пасля некалькіх затрыманняў і шматлікіх пагрозаў яна ўцякла з краіны разам з сынам. Меня просто не пустили домой, я ехала с работы. Мою машину перекрыло 2 дяденьки, которые мне не представились. И рассказали мне, что будет дальше со мной, с моим сыном, если я останусь дома, жить у себя дома. Искали людей куда угодно, только не тут. Ва ўкраіне Алена Жаркевіч дапамагала ўцекачам легальна ўладкавацца, атрымаць статус палітычнага ўцекача, без якога мігранта могуць адправіць на радзіму. Співпраці прямої між українською владою і білоруським. Супрацы напростої паміж українською владою і режимом Лукашенки няма, але ми ведаем, што паводле афіцыйных звестак 16 чалавек было выдадзена з Украіны ў Беларусь у першую палову гэтага года. Мы не ведаем, на якой падставе і хто гэтая людзі, а таксама мы ведаем, што была прынамсі адна спроба выдаць у Беларусь асобу, якой там пагражаў пераслед за палітычных меркаванняў. Украінскія ўлады зрабілі некалькі крокаў, каб палепшыць перабыванне беларусаў ва ўкраіне, але пераважна гэта датычыць адмыслоўцаў у пэўных галінах эканомікі, перадусім айцішнікаў. Палітычным жа ўцекачам падаць дакументы на прытулак дапамагаюць недзяржаўныя арганізацыі. Це варто зробити і тим, хто... Гэта варта зрабіць і тым, хто легальна прыехаў ва ўкраіну, і тым, хто быў змушаны перасекшы мяжу па-за пунктамі пропуску, таму што працэдура разгляду прашэння пра надаванне статусу ўцекача адзіная працэдура, якая юрыдычна абараняе дэпартацыі і экстрадыцыі. Але пры гэтым трэба быць гатовым да абмежаваных магчымасцяў, бо распачаўшы працэдуру забіраюць пашпарт, замяніўшы яго адмысловай даведкай пра наданне абароны, і падрыхтавацца да працяглага чакання. Паводле закону заяву маюць разгледзець цягам паўгода. Рэальна ж справа можа разглядацца нават удвая даўжэй. Ірына Дарафійчук, Белсат. Еўразвяз не прызнае магчымае аб'яднанне Расіі і Беларусі, бо не прызнае права Александра Лукашэнкі дзейнічаць ад імя беларусаў. Сёння Еўрапарламент прыняў хіба што самую жорсткую рэзалюцыю ў расійскім пытанні. Выбары ў Дзяржаўную думу будуць непрызнаныя, калі пройдуць з парушэннямі, а Владзімір Пуцін будзе нелегітымным у любым выпадку, калі паспрабуе застацца пры ўладзе праз 3 гады. Пад раздачу трапіў Александр Лукашенко. Ярослаў Сцешык распавядзе падрабязней.
Рэжым Уладзіміра Пуціна – гэта аўтарытарная клептакратыя з пажыццёвым прэзідэнтам у акружэнні алігархаў. Таму сённяшняя Расія – найвялікшая пагроза бяспецы аб'яднанай Еўропы. Такую рэзалюцыю сёння прыняў Еўрапарламент, а значыць, з такога курсу цяпер будуць трымацца Еўрапейская рада, Еўракамісія і агулам увесь еўразвяз. Мы выразна адрозніваем, што такое крымінальны рэжым і што такое расійскі народ і расійскае грамадства, якія сталі першымі ахвярамі гэтага рэжыму. Мы вельмі крытычна ставімся да рэжыму Пуціна і вельмі пазітыўна, аптымістычна бачым будучыню расійскага грамадства. Як прызнаўся Белсату аўтар дакументу, еўрадэпутатаў на змену стасункаў з Расіяй натхніў беларускі народ, які летась выступіў супраць аўтарытарнага рэжыму Лукашэнкі амаль такога ж, як рэжым Пуціна. Еўразвяз падтрымаў памкненне людзей да дэмакратычных выбараў, Пуцін падтрымаў Лукашэнку. Лукашенко один, без помощи Кремля, он бы, я думаю, ни дня не оставался бы у власти. Цяпер гэта афіцыйная палітыка ўсяго еўразвязу. Еўразвяз мусіць адрэагаваць на той факт, што прэзідэнт Пуцін адкрыта падтрымлівае рэжым спадара Лукашэнкі ды ягоныя брутальныя рэпрэсіі супраць беларускага народу і супрацоўнічае з Лукашэнкам у гібрыдных атаках супраць дэмакратычных сілаў Беларусі. Таму еўразвяз мусіць прызнаць, што Крэмль уяўляе непасрэдную пагрозу незалежнасці і дэмакратычным намаганням Беларусі. Еўразвяз афіцыйна прызнаў, што Крэмль удзельнічае ў гібрыдных памежных атаках Лукашэнкі. Літва цяпер будуе 100-кіламетровы бар'ер з калючага дроту на мяжы з Беларуссю, каб супрацьстаяць арганізаванай у Менску масавай нелегальнай міграцыі. А Польшча толькі за мінулую ноч перадухіліла больш за 300 спробаў нелегальнага перасячэння мяжы. Еўразвяз мусіць выкрыць датычнасць Расіі да гібрыдных дзеянняў рэжыму Лукашэнкі супраць еўразвязу, у тым ліку выкарыстання мігрантаў у якасці інструменту дэстабілізацыі Захаду і ўскласці на Крэмль адказнасць за такія варожыя і варварскія дзеянні. Паводле рэзалюцыі еўразвяз мусіць ініцыяваць і спрыяць міжнароднаму расследаванню злачынстваў лукашэнкаўскага рэжыму ў Беларусі і пуцінскага рэжыму ў Расіі праз еўрапейскія юрыдычныя структуры. Еўразвяз, змагаючыся з нелегальным адмываннем грошай з Расіяй, мусіць асабліва уважліва разглядаць фінансавыя плыні з Беларусі, бо і Пуцін, Лукашэнка і іх алігархі моцна звязаныя. Установы еўразвязу мусяць рабіць адмысловыя справаздачы пра фінансавае ўмешальніцтва Расіі у Беларусь, у тым лику про активы Лукашенки. Демократическая Беларусь, которая обязательно состоится, и это будущее мы видим как исторически обоснованное, мы думаем, что она опять же не будет частью каких-то агрессивных походов Кремля. Еўразвяз і дзяржавы-удзельнікі мусяць выразна сказаць, што не прызнаюць ніякай спробы далучэння Беларусі да Расіі, калі гэта будзе зроблена насуперак волі беларускага народу і ад імя нелегітымнага лідара, падкрэслена ў рэзалюцыі. Як палітычнае, так і вайсковае збліжэнне між Беларусю і Расіяй выклікае моцную занепакоенасць. Трэба быць гатовымі да палітыкі непрызнання, калі гэтыя дзяржавы сталі б адзіным цэлым. Я маю на ўвазе, што ў нелегітымнага прэзідэнта няма паўнамоцтваў падпісваць такія дамовы. Гэта мусіць быць ясна сказана голасам Захаду. І ў еўразвязу з'явіўся новы фігурант будучых санкцыяў за падтрымку рэжыма Лукашэнкі. Гэта Крэмль. Калі пуцінскі рэжым працягне цяперашнюю палітыку ў Беларусі, аб'яднаная Еўропа ўвядзе новыя жорсткія абмежаванні. Як запісана ў дакуменце, абарона дэмакратыі ў Беларусі – гэта спрыянне дэмакратыі ў Расіі. Ярослаў Сцешык, Белсат. І навіна з апошніх хвілінаў. Генеральная пракуратура Беларусі прыпыніла крымінальную справу по факту забойства Романа Бондарэнкі. Паводле афіцыйнай версіі, з прычыны немагчымасці ўсталяваць асобаў, якія здзейснілі злачынства. Романа Бондарэнку забілі невядомыя на плошчы пераменаў у Менску 12 лістапада. Паводле ініцыятывы «Байпол» да забойству могуць быць датычныя ўлады Беларусі. Захад дэманструе падвойныя стандарты, намагаючыся адгарадзіцца ад міграцыйнай праблемы на заходняй мяжы краінаў-удзельніц арганізацыі дамовы аб калектыўнай бяспецы, заявіў Александр Лукашенко на саміце АДКБ, які адбыўся ў Душанбе. Штопраўда, пазіцыя Лукашэнкі, на думку палітолага Андрэя Казакевіча, не знайшла падтрымкі у іншых удзельнікаў сустрэчы. Никакого серьезного, скажем так, отклика ни в документах, ни в обсуждениях это не имело. Ну, понятно, что все равно, конечно, вынуждены выслушать
Александра Лукашенко, но как-то не было видно, что кто-то вообще озабочен этим, да, и видит в этом именно угрозу ОДКБ. Больш значнай праблемай для краіны-удзельніц АДКБ з'яўляецца прыход баевікоў руху «Талібан» да ўладу ў Афганістане. Кіраўнікі краінаў АДКБ вырашылі прыняць дадатковыя захады на таджикска-афганскай мяжы і правесці ў Таджикістане некалькі маштабных вучэнняў. Удзельнікі саміту заявілі аб недапушчальнасці размяшчэння афганскіх уцекачоў і вайскоўцаў на сваёй тэрыторыі. Міністэрства аховы здароўя па выніках праверкі забараніла 2 прыватным медыцынскім цэнтрам праводзіць тэсты на COVID-19 у разгар 4-й хвалі распаўсюду каронавіруснай інфекцыі. Іх не называюць. Тым часам у дзіцячых паліклініках назіраецца небывалы ажыятаж наведвальнікаў. Але ці толькі прычына ў неспрыяльнай пандэмічнай сітуацыі, даведалася Марыля Дакуцька. Фотаздымкі паліклінік з небывалымі чэргамі бацькоў з дзецьмі літаральна запоўнілі інтэрнэт. Людзі па паўдня чакаюць прыёму дактароў у калідорах і на вуліцы. Шукаючы тлумачэння, Белсад датэлефанаваўся ў Менскую дзіцячую паліклініку нумар 16. По телефону комментариев давать я не буду. Ситуация находится в любом случае под контролем. Паводле інфармацыі рэсурсаў Еўрарадыё FM і Зеркала.io, прычынаў для ажыятажу ў медычных установах можа быць некалькі. Планавыя медагляды школьнікаў, сезонныя хваробы ды патрабаванні некаторых школаў меддаведку ад лекараў для важкай прычыны пропуску заняткаў. Учитывая, что начало учебного года и, в принципе, осень – это, как сказать, плановые медкомиссии, то есть, в принципе, идет большой наплыв в поликлинике, для того, чтобы кому-то просто подписать справку о том, что он здоров, а кому-то просто прийти на прием, потому что он болен на самом деле. 14 верасня Міністэрства аховы здароўя заявіла пра разгар 4-й хвалі каранавіруснай інфекцыі ў Беларусі. Сёння зафіксавала рэкорд смяротнасці – 13 чалавек. Новых выпадкаў захворвання амаль 2000. Наше государство делает только одно – это готовит койко-места, то есть коечный фонд. Они либо разворачивают новые койки, либо готовят какие-то больницы для перепрофилирования, для приема коронавирусных пациентов. Тым часам Сусветная арганізацыя здароўя прыпыніла ухваленне расійскай вакцыны «Спутник В», якім прышчэпліваюцца ў Беларусі, пакуль не пацвердзіцца адпаведнасць стандартам вытворчых практык. У час праверкі адной з фабрык, якая з'яўляецца часткай у вытворчасці спутніка В, выявілася, што яна не адпавядае новай практыцы вытворчасці. На думку Ростислава Савіцкага, у пытаннях вакцынацыі спутнікам афіцыйныя ўлады наўрад ці будуць зважаць на рэкамендацыі Сусветнай арганізацыі здароўя. Каб не захварэць, лекар нагадвае, як важна прытрымлівацца правілаў прафілактыкі, захоўваць бяспечную дыстанцыю, мыць рукі ды насіць маску ў грамадскім месцы. Марыля Дакуцька, Белсад. У Беларусь прыходзіць сапраўдная восень з дажджамі і пахаладаннем. Метэаролагі пацвярджаюць, заўтра ў Менску і іншых раёнах краіны чакаюцца моцныя залевы, аб'яўлены памаранчавы ўзровень небяспекі. Ужо зараз кадры апошняга, бадай самага цёплага сёлета дня беларускай сталіцы. Сёння на Белсаце наш журналіст Валер Руселік прэзентуе сябе ў новым амплуа. Пасля аб'ектыву ўпершыню вашай увазе размова Руселіка. А я з вамі развітваюся. Добрага вечару. Да заўтра.